Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати усіх у нашем доброранку. Хочу познайомити вас з нашою сябровкою Ніколь. Дякую. Мені вельми приємно бути з вами. Ніколь буде допомагати вести нам доброранок. Між іншим, перша з Ніколь познайомилася я. І ми одразу посябравали. Дівчинки, ви ж розкажіть, як це відбулося. Ніколь, ти будеш розказувати чи я? Давай ти. Ну, добре. Ми познайомилися на здимочній пляцовці. Кася, було не зовсім так. Я ж ведаю цю історію. І правда, було трошки не так. Ми з Ніколь прийшли на кастинг для здимок фільму. І Ніколю той раз вибрали, а тебе ні. Не треба переживати, Кася. У наступний раз пошансує. Було б здорово здиматися разом. Дівчинки, ви вже разом. Увага, увага! Знайомтеся з новою ведучою Ніколь. Моя сябровка Ніколь вучиться у 4 класі. Займається бально-спортивними танцями, музикою, вокалом. Ходить на занятки у актерську школу, у театр моди. І я ще у Ніколь здимки у кіно і покази моделів. І усього гэта мені вельми подобається. Ой, Ніколь, а давай поділимося з нашими глядачами секретами, як правильно позувати перед камерою, каб цудовно виходить на усіх фотоздимках. Коли ласка, можна поглядіти у камеру ось так. О, на перший погляд усе просто, а на самой справі зовсім не так. Поглядите, як у мене отрымливается. Кася, усё цудовно. Тепер можна поглядіти ось так. Ой, пригожусь. Пригожусь. І ви поспробуйте. Той, хто поспел зробити ранішню зарадку, легко справиться з фотопозированием. А ось без разминки може бути тяжковато. Лесик, не отрывайся от справи. У нас наступне практикування. Ой, докладней позирование. Головне настрой. Добре. Коли за справу берешся у добрим настрої, все цудовно отримається. Усмішка – бицем чаровна паличка, яка допомагає ва усім. А я ведаю чаровний спосіб, як полепшить настрой зранку. Ой, скажи я ще, що зараз збираюся відкрити нам великий секрет. Було б здорово. Тільки мені здається, що твій секрет, Кася, давно ведають усі глядачі доброранка. Бить такого не може. Я ще як може. Ніколь, ти здогадуєшся, що за секрет для доброго настрою? Гэта ранішній мультфільм? Правильно, сябры. І ви усі ведаєте, що цікавий мультфільм зранку – гэта павелічальник доброго настрою. Тады давайте глядеть. Аньохасайо, тай Тересо. Дякуй, усе цудовно. Ой, нешто я нічого не розумію. Що відбувається? Кася, не хвилюйся. Просто Ніколь учить мене корейській мові. Ось справи. Ніколь, я з тобою давжи знайома, але не ведала, що ти вмієш говорити по-корейську. Я не вельми люблю хвалитися, але я сама вивчаю корейську мову, слухаю музику і гляджу фільми на ёй. До речі, вивчення заміжних мов – це цудовна тренування для нашого розуму. Вивчаєш мову, а гэта вельми допомагає хутчэй справлятися зі складаними задачками. Ось дикну. Ви сьогодні вирішили мене здивлять да здивлять? А чому ні? Давайте згадаємо цікаві факти, які ще більше можуть здивити. Тільки можна, каб гэтыя факти були зв'язані з чим-небудь пригожим і пухнатим. З котиками яны пригожа і пухнатые. Було б здорово. Але, здається, що я про своїх хвостатих любимців усе ведаю. А ось зараз це і перевіримо. Готові здивляться? Ми починаємо. Чи ведаете ви, що фотографувати котиків почали ще у 1870-х годах? Жартуєте? Гэта ж стільки годів тому. Больше за 150. Я здивилася. А ви, сябри? Можна запомнити ім'я фотографа – Гаррі Пойнтер. А май що Гаррі Поттер. Менавіта Гаррі Пойнтер створив серію фотографій під назвою
Каты Брайтона. Каты прыходзілі да яго на фотасесію? Менавіта так. Ці іх прыносілі гаспадары пухнатых, каб зрабіць прыгожы партрэт свайго любімца. Толькі зрабіць такі партрэт было нялёгкай справай. З-за таго, што коцікі не хацелі доўга сядзець на месцы, пакуль фотограф падпраўляў святло і настройваў фотоапарат. Гэта ж коцікі. Працэс здымкі быў складаны, але результат атрымліваўся неверагодны. Фотограф вырашыў рабіць здымак памерам 6 на 10 сантиметров, а пад ім абавязкова быў цікавы надпіс. Атрымлівалася цудоўная паштоўка з коцікамі. І яе можна было набыць і адправіць сваім сябрам. І такія фотапаштоўкі сталі вельмі папулярнымі. Але фотограф прыдумаў здымаць вусатых паласатых так, быццам яны робяць справы людзей. О, што гэта за справы такія? Яго фотамадэлі і развешвалі бялізну, і пілі чай за сталом, і каталіся на ролікавых каньках. Людзі чакалі новых паштовак. Нават з'яўлялася чарга каля дома фотографа. Здорава як! Уяўляю, як пачалі ганарыцца коцікі, што набылі такую папулярнасць. Здзіўлю яшчэ больш, што і ў наш час фотаздымкі Гары Пойнтера карыстаюцца вялікай папулярнасцю. Ой, я зараз жа хачу ўбачыць усіх коцікаў ад знакамітага фотографа. Кася, зрабі гэта пасля праграмы. Зараз у нас працяг мультфільма. І мультфільм даглядзець таксама хочацца. Тады, Лесік, табе заданне. Адразу пасля праграмы знайдзі мне усе фатаграфіі тых знакамітых катоў. Дамовіліся. А зараз глядзім мультфільм. Як вы лічыце, ці любяць куры гуляць па сумётах? Ніколі такога не бачыла. Курачкі з куранятамі любяць сонейка і цеплыню. Можа, у гэтых птушак ёсць сваякі, якія любяць снег? Ніколь, ты малайчына і правільна здагадалася. А я чаму тады не здагадалася? Так, дапамагайце мне ўспомніць імя гэтага аматара прагулак па снезе. Можна я табе дапамагу? Давай! Гэта курапатка, курачка, якая любіць снег. Курапатка – блізкая сваячка домашняй курачкі. Толькі яна зусім не баіцца снегу і марозу. А як пад снегам яна шукае сабе ежу? Няўжо ходзіць з рыдлёўкай? Зусім не. Курапаткі бяруць у дапамагатыя зайцоў. Зайцоў? Я таксама зайка, але мяне ніколі не прасілі дапамагчы курапаткам. Кася, просто у цябе няма знаёмай курапаткі. І праўда, пакуль што няма. Але калі ў мяне з'явіцца сяброўка курапатачка, я з задавальненнем ёй дапамагу. Толькі скажыце, што трэба рабіць? Да і нічога складанага. Зімой зайцы сваімі доўгімі лапамі раскапваюць снег. У гэты момант да яго ціхенька падыходзіць курапатка і назірае. Пры гэтым яна нічога сама не капае? Не, беражэ свае лапы. Курапатка стаіць побач і проста глядзіць на зайца. Можна сказаць, што яна не перашкаджае яго працы. Глядзіць яна так глядзіць, а потым як закрычыць. Зайчык пужаецца і скача далей па сваіх справах. Нішто сабе! А курапатка тут жа кліча сваякоў. Яны прыбягаюць і лёгка адшукваюць зерне, якое было схавана пад снегам. Гэта цудоўна, што курапатачкі частуюцца. Але навошта так пужаць зайчыка? Не хвалюйся, ні адзін зайчык не пацярпеў. Лічыце, што гэта такая гульня. Ну, калі гульня, тады добра. А то я пачала за зайцоў перажываць. А яшчэ курапаткі любяць другую гульню. Адна курапатка сядае, а вакол яе шчыльна рассаджваюцца ўсе сваякі. Цёпла ім там сядзець, напэўна. Нават у моцны мароз птушкі так грэюцца і разам з тым балбочаць пра свае птушыныя справы. Так робяць сапраўдныя сябры, сядаюць побач і пачынаюць бясконца гаварыць. Ці разам глядзяць мультфільм. А давайте і мы зараз сядзем бліжэй, таму што надышоў час глядзець мультфільм.
час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! І верных сяброў. І дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!